Пасля Першай световай вайны нашим суседзям удалося здабыць і утрымаць незалежную дзяржаву і перацягнуць на сябе коўдру, прысвоіць усю гісторыю Вялікага княства Літоўскага, у тым ліку назвы Літва і літоўцы. Гучыць, напрыклад, в дакументах літовец, літвін, літоўскі. У 90% нават больш эта гаворка ідзе пра жыхара Менска, пра жыхара Украіны, пра жыхара Кіева. Я для адзначэння сучаснай краіны і сучаснага народа карыстаюся іхнім аўтонімам, саманазвай. Літува, літувісы. Там 2,5 часа лекции и обсуждения, но главный вывод – недоумение, парадокс или ирония, но этих людей спонсировало литовское правительство на литовские деньги. Конкретно фонд Радиной в 2017-м от Министерства иностранных дел Литвы через фонд развития получил 30 тысяч евро, еще 30 тысяч евро в 2018-м, еще столько же в 2019-м и, конечно, 30 тысяч евро в 2020-м за передачу опыта Литвы в Беларуси и борьбу с российской пропагандой. В публичном белорусском, подчеркну, белорусском пространстве таких споров нет. Они есть в самой Литве. Там разгораются споры о праве на герб, Вильнюс или саму Литву.